земля. Потом были люди. Люди у землі знайшли глину. Так почалася і наша історія. Ніцьма ляжиш, і у глибокім снінні ховаєш свою душу. Заговору з тобою, откажеш, але не почуєш. Рукою тебе крану, запомниш, але не убачиш. Ти у самому початку часу. Добрий день, мене звуть Коуша Соф'я. Я Навученка узорної студії кераміки і гончарства Центру творчості дітей і молоді світу, якою керує Валуєва Юлія Владимировна. Одной на занятках мы почитали книгу Олесі Розанова «Глина, камінь, железо» і задумалися, як зрозуміти менавіта декоративне значення кераміки як віда старожитного мастацького ремесла для сучасного світу. На той момент ми якраз проходили тему «Білоруська кафля», а коли є тема, є інтерес, значить буде і проект. Проект «Пригожі кафлі. Дивні узори». Мета проекта – вивчення історії кафлярства як особого виду кераміки, а так само дослідження декору і мотивів малюнків на кафлі, їх систематизація, розпрацовка декоративних керамічних виробів і виконання їх у матеріалі. Об'єкт дослідження – кераміка, предмет дослідження – білоруська кафля. Гіпотеза. Ці магчыма праз даследаванне і вывучэнне беларускай кафлі сістэматызацыя яе дэкаратыўных элементаў, ці з'яўляецца дэкаратыўны рэльеф па матывах беларускай кафлі актуальным у побыце сучаснага свету. Кафлярство визначається як особий від кераміки. І для нашого дослідження ми відправилися у перше подорожжя. У Білоруський державний педагогічний університет ім'я Максима Танка на зустрічу з мастаком-керамістом, старейшим викладчиком БГПУ Примовою Марією Юріївною. Присутнічає незауважна у кожній розвазі розмова про нечто, що довжиться з веку у век. Знайомство з подручником «Декоративная пластика» под редакцией Марии Юрьевны Примовой. Міні-екскурсія з оглядом дипломних проєктів студентів і робот викладчиків кафедри. Майстер-класс по работе с литературными границами по теме проекту. У наступний раз ми відправилися на екскурсії у Національний історичний музей Республіки Білорусь і археологічний музей Верхній Город у Мінську. Слово само себе чує, а образ бачить. Починаючи наше дослідження, ми щиро дивилися, якою разнастайна може бути кафля.
мы задаліся пытаннем, ці можна убачыць у гэтых дзіўных узорах нейкія асаблівасці, падзяліць іх на групы і сістэматызаваць. Уважліва і паступова паглыбляючыся ў тэму, мы атрымалі наступнае апісанне. Бясконцая колькасць абліччаў з цябе вынікае. І як вынік нашай працы нарадзілася калекцыя «Мураўлёная прыгажосць» па матывах беларускай кафлі. Любіць, каб яе лашчылі, песцілі, бралі ў рукі. Тады яна ажывае, тады яна робіцца чуйнай і паслухмянай і вучыцца разумець чалавека. Распрацаваны вучэбны дапаможнік узоры на кафлях 16-18 стагоддзяў, які можна выкарыстоўваць на занятках па кераміцы. А яшчэ мы пазнаёмілі людзей з нашай працай, стварылі групу ў сацыяльнай сетцы Instagram. Няма межаў для творчасці. Няхай гэтыя бярэт натхняецца на далейшы творчы шлях. Мы пачалі з маленькага кавалачка кафлі, а прайшлі гістарычны шлях нашай традыцыйнай культуры. Як з маленькага зерняткі вырастае магутнае дрэва, так і наш праект ператварыўся ў вялікую патрэбную справу, якая будзе натхняць нас на новыя здзяйснення. Да новых праектаў! Да новых!